Чым хваліцца Лукашенко і як ён хлусіць пра Святлану Ціхановскую, якую рызыкоўную заяву зрабіла топ-чыноўніца і што вядома пра новую пастку, у якую масава трапляюць беларускія пенсіянеры. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко паразважаў пра Бога і грахі, а таксама схлусіў пра Святлану Ціхановскую. Сёння ў Палацы Незалежнасці гасцілі адразу двое замежных візітёраў. Аднак спачатку трэба звярнуць увагу на падзеі канца мінулага тыдня. Вечарам пятніцы кіраўнік Беларусі нечакана прыляцеў у Гродна, хаця звычайна яго паездкі ў рэгіёны адбываюцца ў ранішні час. Першым пунктам праграмы было ўрачыстае адкрыццё Гродзенскай абласной клінічнай бальніцы, якую пабудавалі нашмат хутчэй за запланаваныя тэрміны. Любое падобнае мерапрыемства не абыходзіцца без расказаў пра самую сацыяльную дзяржаву ў свеце, якая існуе толькі дзякуючы Лукашенку. Мы единственная, скажу, страна, где на государственном уровне мы сохранили здравоохранение. Подвергаемся критике жестокой, да и врачи, я помню, 20-й год, что вам не нравилось? Дайте нам страховую медицину. Так называли? Страховую, сегодня, слава богу, все поняли, что такое страховая медицина и что такое наша медицина, за которую государство отвечает. Я тогда знал, если бы мы пошли путем страховой медицины, не было бы медицины. Но если нет медицины, так и вас бы не было. Но вы думали, что страховая медицина – это 3-4 раза зарплата выше, это все будет хорошо. Мы угробили бы медицину. Тыя медыкі, якія з'ехалі з краіны ў фантазіях Лукашэнкі, масава хочуць вярнуцца назад, бо за мяжой яны патрэбныя нібыта толькі для таго, каб мыць посуд і займацца бруднай працай. Не абышлося і без іншай непрыкметнай хлусні. Сагнаным медыкам Лукашенко зладзіў сеанс палітінфармацыі і расказаў ім падрабязнасці сустрэчы Святланы Ціхановскай і Уладзіміра Зяленскага. Читаю отчеты наших разведчиков, докладывают, поехали наши беглые, от вас они тоже бежали. Ну, вот нас, Беларусь, особенно с Гродненской области. Фразу вот наш идеолог, главный, наверное, или не заметил, или стесняется показать, заявила украинцам: у нас есть что вам предложить. Цитата дословно. Это наши белорусы. То есть мы что, должны пойти за чужую волю воевать в Украину? Мы что, хотим мясным фаршем там быть, как военные говорят? Нет, мы этого не хотим. Вядома, нічога падобнага Ціхановская не казала. Вось яе цытата. Нам ёсць што прапанаваць. Гэта нашыя цудоўныя беларусы, якія могуць дапамагаць са зборам інфармацыі ўнутры краіны. Нашыя медыя таксама павінны супрацоўнічаць з украінскімі, каб лепш адзін аднаго адчуваць і тлумачыць, што адбываецца ў нашых краінах. І, канешне, выпрацаваць агульнае бачанне і агульную стратэгію, як не дапусціць уцягвання Беларусі ў вайну. Канец цытаты. Ну а пасля адкрыцця абласной бальніцы Лукашенко ўзяў удзел у цырымоніі адкрыцця фестываля нацыянальных культур, якое прайшло пад моцным дажджом. Непагадзь ён, як не дзіўна, назваў сваім падарункам гродзенцам і па сутнасці паўтарыў вядомы мем. Если вы кого-то будете винить в этом, то меня. Я губернатору рассказал. Думаю, ну вот приеду в Гродненскую область после Могилевской, Гомельской, Брестской, Витебской. Вот что им подарить? Без подарка уже нельзя. Ну, больница – это хорошо, но как-то услышал я брестского губернатора, он жаловался, что у вас дождя долго не было. Я вчера позвонил ему, говорю, ну дай дождь гродненцам, чтобы я с подарком приехал. Пролетая над южной частью Гродненской области, могу вас порадовать, там кругом озера. На полях озера, ливни страшные прошли. Вы просили, я сделал. Ну а калі залева прайшла, узбуджаны Лукашенко пачаў разважаць пра Бога і грахі. Ну, немножко он нас подмочил, проверил. И смотрите, какое прекрасное небо. Значит, мы не совсем грешны. Владыки вот стоят, я их вижу. Мы не нагрешили столько, чтобы Бог нас не любил.
Ну а пасля кіраўнік краіны, якая дапамагае Расіі ў яе вайне супраць Украіны, а таксама вымусіла заходніх суседак адгарадзіцца ад Беларусі металічнай агароджай, пачаў усіх пераконваць, што Беларусь насамрэч нясе усім толькі мір і ні з кім воевать не хоча. Мы не ставим своей целью воевать. Мы хотим быть мирными людьми. Мы хотим мирно жить. Я хочу, чтобы на западе Беларуси, здесь в Гродно, это твердо усвоили. Мы хотим мира. Мы несем народам мир. Никакие мы не агрессоры и не соагрессоры. Мы будем делать все для мира. Потому что война – это катастрофа. У панядзелак жа Лукашенко сустракаў у Мінску адразу дваіх уплывовых замежных палітыкаў. На сустрэчы з намеснікам старшыні Кітая Хан Чжэнам кіраўнік Беларусі зноў стаў разважаць пра Бога. Менавіта ён, на думку колішняга атэіста Лукашэнкі, дапамог яму пабудаваць стасункі з Кітаем. В Беларуси о Китае очень много говорят, поэтому дело не только в разговоре. За этими разговорами, политическими нашими отношениями последовал очень бурный рост торгово-экономических отношений. И мы очень довольны, что в свое время Господь помог нам сориентироваться именно на Китайскую Народную Республику. Пасля Лукашенко нясціпла прыняўся нахвальваць самога сябе. Извините за нескромность, но смею сказать о том, что Китайская Народная Республика, руководство республики, даже если бы и хотел нам предъявить какие-то претензии, не смогло бы, потому что мы свято соблюдаем все наши договоренности. Пасля гостя з Китая у палац незалежнасці прывезлі прэзідэнта Ганы Джона Драмані Махаму. Афрыканец прыляцеў у Беларусь яшчэ ў пятніцу, але аўдыенцыі яму давялося чакаць ажно 3 дні. Лукашенко працягвае шукаць партнёраў на чорным кантыненце, і кіраўнік Ганы стаў наступным кандыдатам на уцюхванне беларускіх трактароў, сельскагаспадарчай тэхнікі і прадуктаў харчавання. Я приглашаю ганских друзей уже сейчас присмотреться к широкому спектру машин и оборудования, которое производит Беларусь. Наша грузовая, автобусная, дорожно-строительная, коммунальная, пожарная, карьерная техника хорошо зарекомендовала себя в Африке и будет востребована при реализации поставленных руководством Ганы задач по улучшению социально-экономических показателей и повышению уровня жизни населения. Вынікам візіта Джона Драмані Махамы стаў шэраг падпісаных дакументаў, але ж іх узровень даволі спрэчны. У прыватнасці будзе створаны сумесны камітэт па гандлёва-эканамічным супрацоўніцтве, а таксама з'явіцца безвіз для дыпламатаў. Мяркуючы па ўсім, гэта ўсё, што на дадзены момант Гана і Беларусь могуць прапанаваць адна адной. Чыноўніца абвінаваціла беларусаў у тым, што яны мала і павольна працуюць. Восенню мінулага года Лукашенко паставіў Тацяну Лугіну кіраваць прадпрыемствам «Камволь». Прычым тое прызначэнне ён назваў апошнім шансам для былой старшыні канцэрну «Беллегпрам». Я вообще преклоняюсь перед женщинами всегда, и на такой должности вам придется работать непростой руководителем, но должен сказать, что это последний шанс для вас. Если только вы не сможете сработать, я больше с вами разговаривать не буду. Вы грамотная, опытная, меньше разговоров, больше дела. На момант прызначэння Лугіной «Камволь» назапасіў звыш 200 мільёнаў рублёў даўгоў і фактычна не працаваў. Але цяпер чыноўніца добра ведае, хто вінаваты ў катастрофе на яе прадпрыемстве. І гэта не адзін крэпкі гаспадарнік, а звычайныя работнікі, якія нібыта не хочуць працаваць. У эфіры тэлеканала СТБ Тацяна Лугіна падзялілася неверагоднай гісторыяй. Аднойчы на «Камволь» прыязджаў бізнесмен з Індыі, якога яна папрасіла прыслаць у Беларусь некалькіх работников, але ж той нечакана адмовіў. Что он мне сказал? Я с удовольствием вам бы дал, но, говорит, я не могу дать, потому что вы работаете по 8 часов, у нас работают по 12. У вас работают все медленно, и я не хочу, чтобы мои люди замедлили темп. На думку чыноўніцы, праз нізкую інтэнсіўнасць працы беларусаў расце сабекошт прадукцыі, і ў выніку яна атрымліваецца дарагой. Когда мы приходим на работу, мы сначала попьем чай, расскажем соседке, как мы заквасили капусту, а на работе как минимум хотя бы 8 часов надо работать. И я всем говорю, работаем мы много, иногда не потому, что руководители заставляют, там надо остаться в субботу выйти, потому что мы просто даже 8 часов иногда не отрабатываем.
У процівагу беларускім работнікам Лугіна паставіла эфіёпаў, якія не проста працуюць лепш, але яшчэ і просяць даць ім больш работы. То есть люди с тех стран, они работают очень много. Мы живем в социально ориентированном таком государстве, что не каждый до конца понимает, в какое счастье мы живем. Работая по 8, а то иногда и меньше часов. Чыноўніца паводзіць сябе так, нібыта гэта не ёй Лукашенко даваў апошні шанец, а яе падначаленым. Прычым сам ён апошнім часам ад распякання беларусаў за ўсё на свеце перайшоў да больш асцярожнай тактыкі. Цяпер Лукашенко часта паўтарае, што пасля таго, як напужаў усіх прыездам сотень тысяч мігрантаў, мясцовыя работнікі заварушыліся і сталі працаваць лепш. Але апошнія тэндэнцыі, відаць, пакуль не дайшлі да Тацяны Лугіной, якая генеруе небяспечныя заявы. Да ўсяго іншага, яе жаданне загрузіць працай усіх не суадносіцца з заробкамі, якія гатовыя плаціць на тым самым камволі. Як высветлілі журналісты партала «Зеркало», цяпер на сайце прадпрыемства размешчаныя 46 вакансій. І самую высокую зарплату абяцаюць інжынеру-праграмісту – 3000 рублёў, а страхар можа атрымаць 2500. Большасць астатніх прапаноў ледзь дасягае 2000 беларускіх рублёў. І гэта з улікам таго, што сумы ў аб'явах звычайна указваюцца да сплаты падаткаў. З'явілася новая пастка для беларускіх пенсіянераў, не трапіць у якую вельмі складана. Міліцыя папярэджвае пра новую схему махляроў, якая працуе амаль бездакорна. Спачатку чалавеку тэлефануе невядомы, які ветлівым голасам прадстаўляецца сацыяльным работнікам ці супрацоўнікам пенсійнага фонду. Незнаёмец агарошвае прыемнай навіной пра тое, што адбыўся пераразлік выплат і, маўляў, пенсіянеру належыць даплата. Разлік працуе ідэальна, бо мала хто гатовы адмовіцца ад прыбаўкі да пенсіі. У выніку пажылыя людзі на радасцях выконваюць усе інструкцыі і перадаюць махлярам свае асабістыя звесткі, а таксама кажуць коды, якія прыходзяць на тэлефон. Ну а пасля размовы з фэйкавым сацыяльным работнікам пенсіянеру тэлефануе такі ж несапраўдны міліцыянер, задача якога шакаваць інфармацыяй пра тое, што злачынцы завалодалі персанальнымі данымі і вось-вось скрадуць усе грошы. Каб выратаваць свае кроўныя ахвяры, імгненна трэба бегчы да банкамата ці ў банк, пасля чаго перавесці грошы нібыта на бяспечны рахунак ці аддаць наяўныя кур'еру. У чарговы раз хочам нагадаць вам простыя правілы інтэрнэт-гігіены. Калі вам тэлефануе незнаёмы нумар, асабліва ў вайберы ці іншым месенджеры, і пачынае заводзіць размову пра грошы, то трэба неадкладна кідаць слухаўку. Стала вядома, навошта да Лукашэнкі прыязджаў расійскі мільярдэр Мазепін. На мінулым тыдні мы расказвалі пра візіт у Мінск былога ўладальніка кампаніі «Уралкалій». У 2020 годзе Мазепін заклікаў Лукашэнку спыніць гвалт і сесці за стол перамоваў. Але гэта разам з абвінавачаннямі ў фінансаванні тэлеграм-канала «Нехта» не перашкодзіла таму, што ў 26 годзе мільярдэр, які нарадзіўся ў Мінску, раптам спатрэбіўся на радзіме. Пасля сустрэчы ў Палацы Незалежнасці прэс-служба Лукашэнкі не паведамляла ніякай канкрэтыкі пра тое, што абмяркоўвалася, але ж цяпер сталі вядомыя некаторыя дэталі. Можна было падумаць, што мільярдэру прапанавалі праблемны нежынскі камбінат, якім раней спрабавалі зацікавіць амерыканцаў, але ж супраца лукашэнкаўцаў з Мазепіным пачнецца з іншага. Мы с премьер-министром договорились о том, что мы построим небольшой завод, который будет производить водорастворимые удобрения. Завод будет построен на базе Гомельского химического завода. А эти удобрения – это специальные удобрения, которые используются в теплицах. Будаўніцтва і запуск новага завода Уралхім плануе скончыць за 2 гады. Улады ўвялі новыя абмежаванні для беларусаў. У міністэрстве сувязі заявілі пра ўвядзенне лімітаў запазычанасці па мабільнай сувязі. Цяпер аператары абавязаныя не дапускаць на рахунках абанентаў больш за 5 базавых велічынь доўгу. На дадзены момант гэта 225 беларускіх рублёў. Новаўвядзенне накіраванае на тое, каб не дапускаць шалёных запазычанасцяў у роумінгу праз неадключаны мабільны інтэрнэт. Падобныя гісторыі з'яўляюцца ў медыя ледзь не штотыдзень, і абанентам пасля даводзіцца аспрэчваць несправядлівасць узніклага доўгу. Акрамя таго, аператарам забаранілі прапаноўваць дадатковыя паслугі ў выглядзе спасылак, што ўсплываюць пасля тэлефонных размоў. Падпіскі на гараскопы, анекдоты ці прагнозы надвор'я цяпер павінны падключацца толькі праз самастойныя СМС ці запыты абанента. Таксама з 1 студзеня набудуць моц змены ў водны кодэкс. Згодна з імі на ўчастках фізічных асоб дапускаецца ўзвядзенне толькі адной штучнай сажалкі для асабістых патрэб,
патрэб. Яна не павінна быць глыбейшай за 2 метры і займаць звыш 5% ад плошчы ўсяго участка. Іншыя водныя аб'екты ствараць забаронена. Падобнае абмежаванне ўводзіцца з мэтай абароны водных рэсурсаў і ўдасканалення сістэмы кіравання. Новыя патрабаванні будуць распаўсюджвацца на ўжо наяўныя вадаёмы. Калі на участку ёсць некалькі сажалак, ці плошча адной перавышае тыя 5% агульнай плошчы, то ўласніку давядзецца прывесці тэрыторыю ў адпаведнасць з законам. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.